Прывітанне, паважаныя сябры. А ці задумваліся вы калі-небудзь, які боль лягчэй перанесці, душэўны ці фізічны? Я вось неяк задумалася, і гэтая задумка вылілася ў вершаваныя радкі, якія я назвала «Балада пра фізічны і душэўны боль». Чакаю вашых каментарыяў, водгукаў, разважанняў. Сустрэліся аднойчы на дарозе душэўны і фізічны боль. Прыселі на ўзмежку ў знямозе. Спытаць цябе душэўны боль дазволь? Пытайся. Боль душэўны адазваўся. Я адкажу, калі мне хопіць сіл. Моцна баліць душа, шчыра прызнаўся. Не дапаможа нават дзівасіл. Фізічны боль прамовіў. Я дзіўлюся. Ні сінякоў цябе, ні ран. А можа, ты ўсё ж прытварыўся і сваім болем уводзіш людзей у зман? Напусціў выгляд на сябе сумны, як быццам штось цябе баліць. Хочаш сказаць, самы разумны? І слёзы, можа, пачнеш ліць? А дзе калецтва тваё, кроў і раны? На табе ж гэта не відаць. Каму душэўны боль адданы? Магу пра гэта я спытаць? Душэўны боль уздыхнуў так цяжка і ледзьве чутна прашаптаў. Мой боль не меншы за твой. Ён важкі, все сілы мае адабраў. Пытаеш, дзе ў душэўным болю раны? А іх вачамі нельга ўбачыць. І цяжар зняць не можна, нават кранам, з душы і сэрца, якія плачуць. Фізічна рана можа загаіцца, і застанецца там толькі рубец. Душэўнай раны ж не пазбыцца, пакуль не прыйдзе жыццю канец. Магчыма, ты душэўны болі правы. Не буду я спрачацца тут з табою. На жаль, такія нашы справы. Сябруем мы і з горам, і з бядою. Фізічны боль і боль душэўны пайшлі кожны сваёй дарогай. Я спадзяюся, яны не дойдуць да вас і вашага парога.